Здавалася, што паціху ўсе жыхары горада пакутуюць ад жахлівага голаду. Колькасць заказаў на дастаўку рэзка вырасла. У супермаркетах стала цесна. З кожнай гадзінай усё мацней адчувалася, што ніхто не застрахаваны ад раптоўнага наступу парадаксальнага голаду. З бегам часу ўсё зрабілася горш. Людзі, якія засталіся дома, з'елі ўсе свае назапашванні. Некаторыя нават елі сырыя спецыі і смецце. Усё, што было пад рукой, яны спрабавалі праглынуць. Што заўгодна, каб заглушыць гэта бяздоннае, ныючае, балючае пачуццё ў страўніку. Жыхары горада амаль не спалі ў першыя некалькі начэй, а замест гэтага вырашылі працягваць есці ўсё, што трапілася пад руку.